І вот і друзі не зупинена. Це пан снапу молоті. Життя, як у полі жита. Подробна я дома, потребна. Пробегчи отсюль, погетуль. Подробна рубин, упекла. На суперах серцу лезе. Потребна я дома, потребна. Потребна одно и другое. Юнацтво прошло неприкрепно, и часу не стало волей. Потребна для дома, потребна, и не бега от гости ничего. Иначе корида надеется, сам на сам застаться с Богом. Нам дурить хвилину для тихого шоста. Ледь бачная радость і хропля. На соберок часу припоє. Але гэта лето нам дурить хвилину для тихого шоста. Ледь бачная радость і хропля. На соберок часу припоє. Для чаго патрэбны вулічныя канцэрты? Першы выступ адбыўся 5 гадоў назад, і было такое на душы некае такое адчуванне не дужа добрае, цераз тое, што там былі некія ў Вітебску выбухі вось, і некія такія хмары, яны такія станавіліся густымі, і неяк захацелася проста, ну, быў такі момант, альбо гэты горад наш, альбо, ну, не наш. І мы адважыліся пайсці ў сэрца Менску да ратушы і проста пайшлі там граць на вуліцы. У першую чаргу гэта было неабходна для нас саміх, каб неяк, ну, давесці самім сабе людзям, што, ну, ну, мы меншукі, гэта ўсё ж такі горад не чый-небудзь, а менавіта наш. Гэта іншае адчуванне, чым клубны канцэрт, чым канцэрт у зале нейкай адпаведнай. Таму што сярод слухачоў, гледачоў ёсць вялікі адсотак выпадковых людзей, магчыма тых людзей, якія там вяртаюцца з завода, яны ніколі ў жыцці наогул музыкі не слухалі. А тут адбываецца нейкі такі кантакт з выпадковым слухачом, і гэта заўсёды такая радасць вялікая і шчасце для музыкаў. Ну, я спадзяюся, для таксама ўдзельнікаў.